Вітаю господарство. Дуже вибачаюсь, що вивалився з інформаційної повістки. Щиро кажучи, ми з вами розвіталися у апошнім ролику, і там були події, зв'язані з КРом. І я думав, що коли щось довідаюсь, одразу здиму ролик і нейкий огляд про те, що відбувається. Я думаю, що ви по різних ресурсах самі бачите, що відбувається. Ось, я пакуль устрымаюсь каментаваць. Да, там ёсць нейкія непаразуменні, але у спрэчцы нараджаецца ісціна. Таму я думаю, што праз 2-4 тыдні я зраблю агляд пра тое, што я бачыў у КР. Сёння я больш хацеў бы звярнуць увагу на тое, што ў нас ёсць. У нас ёсць салідарнасць, і я яе бачу, я яе адчуваю. Ось, і моцны давер, і на сваім прыкладзе я бы хацеў расказаць такія гісторыі са свайго жыцця. Я прыехаў з вайны, і дзесьці у мяне яшчэ была віза. У мяне яшчэ была віза гуманітарная, якая мне ўвогуле дазволіла ў Польшчу заехаць. І я па гэтай візе паехаў да свайго сябра у Данію. Дарэчы, ён мне арганізаваў там канферэнцыю з беларусамі Даніі. Ось, мы паразмаўлялі на розныя пытанні, мне дуже было прыемна, цёплая сустрэча такая была. Але вось такі цікавы момант. Да мяне падыходзіць жанчына пасля канферэнцыі і кажа: слухай, я ведаю, што ты жывеш вось у гэтага свайго сябра, але ў яго месца не так шмат. Ты можаш пераехаць да мяне, у нас ёсць, у маёй сям'і ёсць вольны пакой у кватэры. Я кажу: так, з вялікім задавальненнем, дзякуй, прыемна. Я прыязджаю, і ўвечары яна мяне ставіць перад фактам, што хутка яна са сваім мужам паедзе на адпачынак на тыдзень, а я застаюсь з 2 дзецьмі дома, і я буду, карацей, дапамагаць ім там, сняданак можа які рабіць там і так далее. Я вельмі удзячны, я вельмі рады такому даверу, разумееце, але господарства, я толькі што з вайны прыехаў, і з вайны звычайна людзі, на жаль, прыязджаюць пашкоджаныя. А тут такі давер, тым больш, што мы першы раз пабачылись. Таму вельмі удзячны, і вось гэты тыдзень у нас ніякіх пытанняў, ніякіх праблемаў не было. Ввогуле, я люблю камунікаваць з дзецьмі, у мяне ўсё добра атрымалось. Вельмі рады, і абавязкова яшчэ ў Данію заеду. Прыязджаю ў Польшчу, і тут приблизно тая самая ситуация. До мяне тэлефоніць жанчына і кажа: слухайте, я вас не ведаю, мы з вами яшчэ не бачылись, але я за вами сачу, за вашими соцсетями. І мне сяброўка вас моцна зарэкамендавала, што у вас добрая камунікацыя з дзецьмі. Мне трэба ад'ехаць ва Ўкраіну для ЗСУ машыну загнаць, а маглі бы вы з маім сынам пажыць некалькі там дзён, 3-4 дні. Я кажу: так, канешне. Зноўку там сняданак, падымацца ў школу, камунікацыя там, мне вельмі падобаецца. Я нагадаю, я да вайны працаваў аніматарам, і мне вельмі падобаецца праца з дзецьмі. Але зноў господарства, прыехаў уже ж з вайны, і вось такі давер, тым больш, што я цябе там ні разу не бачыла, але я табе веру. Дуже прыемна, дзякуй. Паехаў у Беласток зняць інтэрв'ю з Касяй Ваданосавай. Дарэчы, яно ўжо выйшла, хто яшчэ не пабачыў, я замацую ў канцы. Калі ласка, добрага прагляду. Вельмі мужная, цікавая, таленавітая жанчына. Вельмі раю паглядзець інтэрв'ю з такім чалавекам. Дык вось, калі я прыехаў, мне трэба было дзесьці супыніцца. Зноўку праз беларусаў, знаёмых, я запытаўся, дзе можна, тут можа пакойчык зняць на пару дзён. Калі прыехаў ужо хаця б пагуляць, там палац Браніцкіх, там што яшчэ ў Беластоку цікавага паглядзець. І мне кажуць, што да, ты можаш зупыніцца там у дзяўчыны, далі нумар. Яна жыве з сынам. У іх вольны пакой. Я спісаўся, так, мы дамовіліся, я прыязджаю ўвечары, і гэтая дзяўчына мне піша, кажа: я іду ў ноч на працу, ты можаш пераночыць, там сын мой табе адчыніць. І зноў гэты давер. Таму господарства я вельмі, ведаеце, я аж таю. Мне дуже прыемна, што ўсё ж таку быў на вайне, а тут так хутка ўваходзіш у звычайнае цывільнае жыццё.
Вось так, што я яшчэ хацеў вось наконт салідарнасці і даверу. Вось пайшоў у КС, я пра гэта ролікі ўжо здымаў, не моцна хацеў, але трэба спраўдзіць, як там, што там. Спадарства, абяцаю, што праз 2-4 тыдні я абавязкова што-небудзь здыму, хаця бы як мінімум сваё меркаванне, што адбываецца, як я гэта бачу. Вось. Моцную салідарнасць атрымаў і дапамогу, калі выпадкова разбіў тумбу, не хацеў, ось шмат дапамогі маральнай пісалі, дапамаглі фінансава, таму што я за гэтую тумбу павінен быў там каля 600 злотых, это $150 заплаціць. Ось мне накідалі намага больш грошаў, і я гэтыя грошы потым яшчэ перакінуў на рэпкі для волата. Гэты збор я дублірую у інстаграме. Мы ўжо сабралі на 3 рэпкі. Вялікі дзякуй кожнаму, хто далучаецца. Вось, і засталося яшчэ на 2, але вось за апошнія пару дзён накідалі. Я нават у у чат КР закінуў спасылку, і там таксама людзі дапамаглі. Ось, за апошнія 2 дні толькі праз маю картку прайшло учора каля $300, і сёння зранку, вось за ноч накідалі, я яшчэ перавёл яшчэ каля 200. Ось, яшчэ раз вялікі дзякуй за падтрымку, за давер. Я ўражаны, але прыемна, і у нас усё атрымаецца. Калі мы адзін у аднаго ёсць, калі у нас ёсць мэта, калі да яе ідзем, то у нас усё атрымаецца. Працягваецца збор, таму, калі ласка, яшчэ давайце троху паднажмем, я абавязкова, як ён скончыцца, таксама зраблю ролік. Зараз вельмі важная інфармацыя наконт дапамогі. Глядзіце, я калі прыехаў, акрамя дапамогі наконт легалізацыі, дзе якія дакументы трэба сабраць, куды ехаць, па якім адрэсам, каму што казаць там і так далей, я, дарэчы, пакіну свой тэлеграм у апісанні і тэлеграм чалавека, які дапамагае. То вось па гэтых пытаннях можна звяртацца тым, хто уязджае у Польшчу, так? Вось тут можна атрымаць легалізацыю і інфармацыю, як прасцей усё зрабіць. Акрамя гэтага, ёсць яшчэ дапамога былым добраахвотнікам. Вось, глядзіце, у мяне праз пару месяцаў пачало моцна балець калена. Гэта, я да доктара схадзіў, яго меркаванне, што важкія рэчы насіў. Ось, тым больш, што я правша і ўсё браў на правы бок. Агляд доктара 370 злотых. Сходить на МРТ, даведацца, што з каленам 980 злотых. Зноў пайсці на агляд ужо з вынікамі МРТ 370 злотых. І лекаванне мне пазначылі на 1000 злотых. Гэта ўсё аплаціла вось гэтая арганізацыя. Я пакіну 2 тэлеграм-канала, свой і чалавека, які дапамагае. Калі ласка, былыя добраахвотнікі, які знаходзяцца ў Польшчы, да і па ўсім свеце, калі ласка, пішыце, можа, вам трэба медыцынская дапамога. І вось, ведаеце, адчуваючы вось гэта ўсё, ніколі мы не спынімся, ніколі нашыя рукі не апусцяцца. У Беларусі намага горш, палітвязням намага горш, а мы робім тое, што можам. І ідзем да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!